Войцехович Александра, сапраўднае імя Рытар Інна, па мужу Кахановскай, нарадзілася 14 па старому календару 27 снежня 1906 года ў Адэсе. Гэта празаік, публіцыст, грамадска-культурная дзеячка. Яе творчасць цалкам прысвечана бацькаўшчыне. Упершыню ў беларускай прозе так шырока быў паказаны лёс жанчыны, сямейнае, мацярынскае шчасце, якое было разбурана бязлітаснымі катаклізмамі часу. Паходзіла Інна Рытар сям'і беларусаў, выхадцаў з мястэчка Ярэмічы, што на левым беразе Нёмана, на Навагрудчыне, цяпер гэта Карэліцкі раён. Акрамя Інны Рытар, у бацькоў было яшчэ 3 дзяцей. Маці паспяхова вучыла іх усіх адданасці Беларусі, а таксама любові да чытання. Рытары мелі вялікую бібліятэку. Да Першай сусветнай вайны сям'я ўлетку штогод наведвала родныя мясціны. Па ўспамінах самой Інны Рытар, ейная маці не любіла паўднёвай спякотнай Адэсы, таму штогод імкнулася ў родныя мясціны. Там у Ярэмічах бацька Інны да старой дзедавай хаты нават дабудаваў другую палову, так бы мовіць, дачу. Жылі рытары ў Адэсе досыць заможна. Бацька Інны быў чыгуначным служачым. Але падзеі Першай сусветнай вайны, сацыялістычнай рэвалюцыі, грамадзянскай вайны раскідалі іхнюю сям'ю па ўсім свеце. Так з Адэсы выехалі старэйшая сястра і брат Інны, якія тады працавалі ў арганізаваных для мясцовых беларускіх дзяцей школах-інтэрнатах. Інна часова засталася адна з бацькамі ў Адэсе. Потым старэйшая сястра Інны разам з групай студэнткаў улетку 21 года перабралася ў Менск. Увосень таго ж года Інна Рытар таксама апынулася ў Менску, дзе паступіла ў Белпедтэхнікум, скончыла сацыяльна-гістарычнае аддзяленне педфаха Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Ёй пашчасціла ведаць многіх тагачасных дзеячоў беларускага адраджэння. У тэхнікуме і навучылася на адным курсе з будучым паэтам Александровічам. Аднойчы Юлія Бібіла, будучы вядомы беларускі бібліёграф, расказала Іне, на той момант студэнтцы педагагічнага тэхнікума, пра Кастуся Каліноўскага, крэўна ёй па маці, пра ягонае змаганне супраць захопнікаў. Мужная постаць Каліноўскага моцна зацікавіла маладую дзяўчыну і абудзіла гордасць звацца беларускай, жаданне аддаць свае сілы і здольнасці для бацькаўшчыны. Так, маладая ж дзяўчына Інна Рытар вырашыла набыць веды з гісторыі Беларусі, напісаць гістарычны раман пра Кастуся Каліноўскага і ягоных сяброў-паплечнікаў. Часткова юнацкія мары спраўдзіліся. Інна змагла паступіць у БДУ на гістарычнае аддзяленне. І падчас вучобы там Інна вучылася ў славутых прафесараў, такіх як Мітрафан Даўнар-Запольскі, Усевалад Ігнатоўскі, Уладзімір Пічэта. Родная сястра Інны была замужам за пісьменнікам і вучоным грамыкам. Сёстры сябравалі з Лёсікам, Ластоўскім, Купалам і ягонай жонкай. Інна Рытар добра ведала многіх беларускіх паэтаў, празаікаў, якіх у 30-е гады рэпрэсавалі. А пазней яна напіша пра гэтыя сустрэчы цікавыя ўспаміны. За палітычных поглядаў ёй пасля заканчэння БДУ забаранілі выкладаць грамадазнаўства. Будучая пісьменніца уладкавалася выкладчыцай беларускай мовы і літаратуры на рабфак пры БДУ. Улетку 30-го года Інна Рытар выйшла замуж за Дамініка Сеўрука. Ейны чалавек Дамінік, які яна нарадзіўся ў Адэсе, потым прыехаў у Мінск таксама ў 21 годзе. У іх было шмат агульнага, напрыклад, любілі спорт, спартовыя гульні, што і паспрыяла іх сяброўству. Маладая сям'я вельмі хутка выехала ў Маскву, бо муж працаваў там інжынерам-канструктарам у інстытуце авіяцыйнага моторабудавання. У маладой сям'і хутка нарадзіўся сын, але ён неўзабаве памёр. Інна Рытар балюча перажыла спачатку смерць першага дзіцяці, а потым незаконны арышт мужа. Дамініка, унука паўстанца Каліноўца, арыштавалі. Абвінавачанага ў наздэмаўшчыне Дамініка Сеўрука спачатку пасадзілі ў таганскую турму, дзе збівалі, а потым выслалі ў лагер на Калыме. Інна з 2-гадовай дачкой засталася без абароны і фактычна без сродкаў для існавання. Жонка Наздэма не змагла выкладаць расійскую мову на курсах майстраў сацыялістычнай працы, чым яна раней займалася. Таксама існавала пагроза, што яе таксама могуць арыштаваць, а дочку забраць у дзіцячы прытулак. Яна вельмі хацела збегчы ў Беларусь у родныя Ярэмічы, але спачатку Інна Рытар вымушаная была пераехаць да брата ў Балабанова пад Масквой, дзе змагла уладкавацца і працаваць выкладчыцкай нямецкай мовы ў сярэдняй школе. Нагода перабрацца ў родныя мясціны супала з трагічнымі падзеямі Другой сусветнай вайны. З пачаткам вайны Інна Рытар апынулася на акупаванай тэрыторыі, але супрацоўнічаць з немцамі ў якасці перакладчыцы яна адмовілася. Пры дапамозе ейна знаёмага немца Інне Рытар з дачкой удалося даехаць спачатку да Смаленска, а адтуль будучая пісьменніца цягніком дабралася да Менску. У студзені 42-го года разам з дачкой яна пасялілася на Навагрудчыне ў родных Ярэмічах.
Наладжваць жыццё на новым месцы і не дапамагалі сваякі. Яна выкладала нямецкую мову і гісторыю ў рэймскай сямігодцы. А ў канцы 42-го года яна пераехала жыць у Наваградак, дзе выкладала ў настаўніцкай семінарыі. Па ўспамінах былых навучэнцаў семінарыі Інна Рытар была вельмі строгай настаўніцай, але яна давала грунтоўныя фундаментальныя веды сваім вучням. Паміж сабой вучні называлі яе немкай, бо, напэўна, сапраўды думалі, што яна з Нямецчыны. У 44-м годзе Інна Рытар пакінула Беларусь. Яна спачатку жыла ў лагеры для перамешчаных асоб у Рэгенсбургу ў Германіі, а з лета 44-го года працавала выкладчыцай нямецкай і ангельскіх моў у беларускай гімназіі імя Янкі Купалы, дырэктарам якой быў Александр Орса, былы выкладчык Наваградскай беларускай гімназіі і школьны інспектар Навагрудскай акругі падчас Другой сусветнай вайны. У Міхельсдорфе яна атрымала спецыяльнасць і дыплом выкладчыцы нямецкай мовы. У Нямецчыне Інну Рытар напаткала яшчэ адна бяда. Памерла яе дачка. А потым быў вайсковы транспартны карабель, які ў травні 50-го года прывёз Інну Рытар да берагоў Злучаных Штатаў Амерыкі. Першыя 5 год да 1955 года Інна Рытар жыла ў Нью-Йорку. Там ёй давялося працаваць на маленькай фабрыцы. Яна складала для засолу ў шкляныя банкі агуркі. На другой фабрыцы пакавала для крамаў булкі ды тарты. Працуючы на фабрыках, яна змагла ашчадзіць трохі грошай і пайсці вучыцца ў Кембриджскую школу бізнесу. На той час у Нью-Йорку ўжо існавала вялікая беларуская грамада, якая ладзіла сустрэчы, канцэрты, а таксама святкаваліся нацыянальныя святы. І там жа ў Нью-Йорку Інна Рытар стала жонкай вядомага літаратара, гісторыка і грамадскага дзеяча Еўгена Калубовіча Кахановскага. У 1955 годзе сям'я Кахановскіх перасялілася ў Кліўленд, горад з вялікай колькасцю беларусаў, з беларускай праваслаўнай царквой, беларуска-амерыканскім культурным цэнтрам Полацак. Там Інна Рытар выкладала ў беларускай суботняй школе, займалася літаратурнай творчасцю. Літаратурная праца прывабіла Інну Рытар яшчэ 20-е гады, калі яна вырашыла напісаць раман пра Каліноўскага, але ранняя творчая задума не здзейснілася. Затое у дзяўчыны ўзнікла трывалая цікавасць да гісторыі Беларусі. Добра ведаючы жыццё беларускай інтэлігенцыі 20-30-х гадоў і будучы сведкай падзей рэвалюцыі, грамадзянскай першай сусветнай вайны, сталінскіх рэпрэсій, а таксама ведаючы складаны супярэчлівы духоўны стан грамадства, Інна Рытар выступіла з артыкулам «Менск» 30-31 годах у берлінскай беларускамоўнай газеце «Раніца», якая выдавалася падчас Другой сусветнай вайны. Да сваіх творчых спроб Александр Саковіч сур'ёзна паставіўся толькі ў ЗША. У Нью-Йорку яна пісала пераважна ўспаміны. Зборнік яе выбраных твораў «У пошуках праўды» быў выдадзены ў Нью-Йорку Інстытутам навукі і мастацтва ў 1986 годзе. Перу Александр Саковіч належыць 30 успамінаў і артыкулаў, 12 апавяданняў, 3 аповесці. А памерла Александр Саковіч у 1997 годзе ў Клівлендзе, ЗША. Пахавалі яе там жа на могілках у штаце Агайо.